Значить, тема реально комусь цікавая. Вийшов я крышечку раней, на колькі, на пару хвилинок. О, нават, ну не на пару, на хвилинку. Ну што, гаспадарства? Нікога пакуль няма? Ці хто-нибудь е? Покажитесь, народ. А я думав спитати, як гук? Ну от як гук? Вот так. О, прям першы чалавек. Ну, прывітанне, першы чалавек. Пачакаем крыху далей. Спадзяюсь, на мой стрым народ подцянецца. Заўжды пачынаецца мала. Я так крышечку рэкламу зрабіў. Поэтому, пакуль не пацянуцца яшчэ людзі, патрынджу всякую ерунду. Или не трындзець всякую ерунду. Ну, насамрэч, людзі будуць хто-ніхто глядзець і ў запісе. Поэтому не буду особо растягивать. И поехали. Ну так что? 3 гады в эміграцыі. Як яно? Ну, мабыць, лепш, чым магло быць 3 гады ў турме. А ці магло яно так быць? Ну, в прынцыпе, цалкам магчыма. Улічваючы, што драпаць мне прыйшлось, калі менты ў дзверы грукалі. І улічваючы, што вось нарэшце мой канал, медальку мне от лукшистов бахнули и признали экстремистским. Так что будем работать, працаваць поце твару. Я, калі хто не ведае, Зухміцер. Канал мой беларускамоўны. Поэтому, якщо тут все будет по-беларуску, ну и любых, кто зашел на мой канал, згодны, что живе Беларусь, слава Украине, правда? И Сакартвела Гавмарджос. О, нас уже аж 2 человека. Дзеля такой выдатной падзеі я апрану, ох, нас сколькі стало. Я нават шапочку апрану классную. Не поверите, вот гэта вот штучка со мной из Беларуси. О, як я вам? Ничего так выглядаю, да? Для иммигранта. Крышечку помятая, да? Ничего так. А чтобы иммигрант не был голодный, и как бы его было чем оборониться, у меня еще есть вот такая выдатная штучка. О. Яна, калі што, таксама з Беларусі. Некалі мне яе подарила моя сестра. Хай як там. Ну, не кепска, здаецца. Живы, здоровы, не на вуліцы. До речі, про пательню вот люблю ее. Она прям и ежу можно зрабіць. И поесть можно глубоко, як міса. И кому-нибудь зрабіць массаж. Тоже так само можно. Классная штука. Одно из самых файных речей, что я вывез з Беларусі. Ну, не лічачы сваёй тэхнікі. Так, ну что, 3 падабайкі, нас уже 8 человек. Тады не будем вельмі рассусольвацца. Толькі гляну, мне прям пару человек написали, что прям вельмі прыемна. Честь, честь. Опа, не знікай. Что ж с гэтым інтэрактыўным чатам, что ён знікае праз пару секунду. Малайчына, трымайся. Трымаюсь, стараюсь. Куды ж я падзену з подводной лодки посеред океана? Итак, сегодня не так, чтобы зусім круглая дата. Я выехал из Беларуси 28 траўня 23 года. Апошні дзень, калі я быў у Беларусі, гэта была, дарэчы, не першая моя спроба в той травень, а другая. Першая спроба была перервана походом Пригожина на Москву. Я якраз тыя дні, калі ён пачаў свой поход, збіраўся выруліць на автобуске праз Россию, зараза. И тут пошел ён. И якраз по тому маршруту, где повинен был ехать я. Но я так добро подумавши, решил, что я крышечку откладу
гэту выдатную падзею, чаго я і зрабіў. Эміграцыя цікавая штука, але як многія гавораць, што для іх было гэта нечакана, в апошні момант ламанулись уцекаць, думалі, што гэта ненадоўга. Я па шчырасці крышачку іншы падыход да этого меў, что-то у мяне сёння не стаіць на месте камера. Паспрабуем так, як там моя морда. О, бляха. Ладно, придется не по любимой моей позе сидеть по-китайски, а все ж сесть по-іншаму, так будзе лепш. Дык вось, насамрэч я збіраўся впершыню выехаць з Беларусі в плане эміграцыі аж в 2019 годзе. Поездзіўшы крышачку в Украіну, паглядзеўшы, як там, што мае месца быць, паглядзеўшы на адносіны да беларусаў, да беларускай мовы, што для мяне было дзіўна, я прям в шоке быў, а чаму у нас не так. І я пачаў рыць законы, пачаў цікавіцца, а што і як зрабіць, каб крышачку памяняць лакацыю і пераехаць жыць туды, дзе жыць больш вольна і больш прыемна. Да таго ж, так, пачакай, Мурзілка, заткнись, ну да, я подозреваю, что товарищ с усхода пришел, с усхода Беларусі, потому что усход с того места, где я зараз, это, ой, бляха ж, на Кавказе, что на усходе Армении? Так, я спробую карту, о, блин. На усходе Армении с одного боку Саакартвела, с другого боку Иран. Вот так вот. Ну, бывает, да. Не всім шанцуе, як Беларусі, маць пад бокам у якасці соседа Россию. Ну, не всім, да. На ўсходзе. Дакладней, камусьці шанцуе яе не маць. Ну, гэта іншая песня. І вось, поэтому я рыхтаваўся. У мяне было дофіга сяброў і є в Украіне. Так, каменты я, калі што, пачытаю крыху пазней, таму што інакш я буду на іх весь час адцягваць увагу. Але я вельмі спадзяюся, што будуць каменты, якія є сэнс абмеркаваць, будуць якія-то пытанні на гэтую тэму. І можна будзе немалы час стрыма заняць менавіта размовай па каментах. Ну, спадзяюсь, хаця б. Дык вось, калі я пачаў збірацца в Украіну, я пачаў чытаць законы, і вось законы мяне прызямлілі. Аказалось, што калі ты выедзеш в Украіну, ты, калі не з'яўляешся журналістам яшчэ парай професій, работать нормально не зможаш, таму што там былі праткі, калі табе павінна была быць назначаная заработная плата такая, что некалькі разоў больш, чым мясцовым работникам. Фармальнай забароны не было. Берите, ну, блин, в чём проблема? Просто платите вот так. Классный падыход, конечно, да. Я зацэніў, зразумеў, што так як я не журналіст, мне светіць мала што. Плюс грамадзянства на той момант по законе украінскім падпісваў толькі прэзідэнт. Гэта значыць не вельмі вялікую колькасць у год. В прынцыпе, каго магло быць разгледжана заявы. І значыць шансаў, што я там штосьці нармальна атрымаю, было небагата. А знаходзіцца без віз і без выезду можна было на той момант в Украіне беларусам толькі паўгады на год. Поэтому мои думки так крышечку приземлились, и я зразумеў, что не гэты раз и не сюды. Хотя, до речі, я и зараз не супраць бы потрапіць в Украину, но зараз гэта яшчэ складаней. Пасля гэтага я вельмі занурыўся в то,
каб падрыхтаваць глебу, наколькі мог я до 2020 года. Ну, як блогер, я ж показываў Украіну. І пачаў шляхі адходу шукаць, таму што насамрэч я чётка разумеў, што калі мы не пераможам у 2020 годзе, рано ці позна прыйдзецца з'язджаць альбо садзіцца ў турму. Тут уже як пашанцуе. Я доўга і упарта супраціўляўся, мяне нават сябры украінскія дёргалі, што ну, калі ты выедзеш, ё-маё, нафіга ты рызыкуеш? Ну вот сэнс табе там сидзець. Колькі ты зможаш зрабіць, калі выедзеш? Блин, а я, ну, баран, ну, прабачце. Я разумею, рагоў не бачна, калі што, да? Нема? Не? Не, я таксама не бачу, но от этого все ж бараном я быть не перестал. Человек упарты даволі таким. И я говорил, что выеду с Беларуси толькі тады, калі до меня у дверь погрукаюць товарищи ў форме альбо без формы, але з адпаведных ведомстваў. Ну, так оно и вышло. Я сидел ровно до тех пор, покуль такое не здарылось. Сидел я не просто займаючись рознымі справамі, я рыхтаваўся, шукаў варыянты, куды і што, як можна зваліць. Свой час на Еўрарадыё добрая рубрика была, куды бежаць беларусам. І там больш-менш падрабязны гайд быў па розных краінах. В асноўным это была Польша, Літва, Сакартвела. Было штосьці яшчэ, я ўжо па шчырасці не вельмі памятаю, якія там былі краіны. Пачытаўшы, прыкінуўшы все варыянты, я яшчэ ў 2020 годзе, не, ў 2021, зрабіў выснову, што найрэалістычнейшы накірунак гэта Сакартвела. Потым, калі ўжо рэальна узнікла патрэба выязджаць, узнікала кучу пытанняў, а як туды папасці, все ж гэта некалькі тысяч кіламетраў. Калі себе раптам шукаюць, а я падазрываў, што мяне ўсё шукаюць. Я нават дагэтуль не ведаю, гэта была разовая акцыя да мяне завітаць перед днём, перед дажынкамі, якія ў той год праводзілі в Беларусі, і просто застрашыць вось такога вось неспакойнага, непаседлівага чалавека. Альбо гэта была больш грунтоўная задача моих наведнікаў. Я спадзяюсь, дарэчы, калісьці я гэта даведаюсь. Ну, так вось, а па зямле праз Расію таксама здавалася рызыкоўна ехаць. Але тады, калі я думаў, што, можа быць, давядзецца выязджаць, рызыка была меншая, таму што тады хаця б не было вайны. Вось калі ў 22 годзе пачалася вайна Расіі з Украінай, гэта прямо канкрэтна памяняла абстаноўку, і стала выдатна зразумела, што рызыкоўна ехаць і туды. Тым больш на той момант уже існавалі, як мінімум інфа распаўсюджвалась, што агульныя базы вышуку паміж Беларусію і Расіяй. Плюс да таго ж у той момант, калі я сабраўся выязджаць, прям паставілі пасты памежныя з расійскага боку паміж Расіяй і Беларусю. Гэта было вось першы раз у 2023 годзе. Гэта прям моцна ускладняла варыянты таго, як куды мне выбірацца. Але я падумаў, што ўсё ж па зямле гэта будзе як-то пад выглядам турыста прасцей, і паехаў. Пра то, які ўражы мяне ад Расіі здарыліся ад этой паездкі, я некалі асобны стрым рабіў. Пазней я в апісанні яго пад гэтым відэо аставлю, пад гэтым стрымам дакладней. Захочаце, паглядзіце, паўтарацца не буду, там є што паслухаць, є што паглядзець. І вось 1 чэрвеня я заехаў в Сакартвела.
Уражанне мяне, канешне, было адразу вельмі своеасаблівае, таму што з аднаго боку, калі праехалі туннель і аказались пасля расійскага боку на Сакартвела, я ўбачыў два здаравенных такіх сцяга Сакартвела. Ну, насправді сцяг адзін меншы быў дзесьці на некім будынку і адзін прямо на мачце здаравенны сцяг. Мне, дарэчы, шкада, што маі кампаньёны, ну, кампаньёнкі дакладней в аўтобусе, якія абяцалі скінуць фота гэтай сцяга, не скінулі. Мне пад рукой на той момант чым зняць не было. Тады я абрадаваўся, але я не ведаў, што мне чакаць. Дарэчы, дзякую, уже 6 падабаек. Вельмі прыемна. Спадарства, мяне, канешне, слухаеце, але пра каменты і пытанні не забывайце. Гэта і для стрыма прасоўвання карысна, і мне цікава пра ваш досвед. І хто, сколькі в эміграцыі з тых, хто мяне цяпер глядзіць. Колькі мяне глядзіць беларусаў, украінцаў, можа, Картвела, армяне глядзяць. Напішыце, калі ласка, і падзеліцесь спасылкай на гэты стрым, каб больш народу сюды завітала. Ну што ж, працягнем. І вось, калі я аказаўся уже на картвельскім баку, для мяне ўсё было нова, ўсё незразумела. Пра такое не пісалі в артыкуле, які расказваў, як што Сакартвела. Прабачце, што бегае мой экран, паспрабую вось так жа себе патрымаць. Хаця, дарэчы, я да таго, як ехаць, далучыўся ў чат беларусаў Батумі і беларусаў Сакартвела канал, чытаў якую-то інфу, распытваў, знайшоў у Фейсбуку кучу спасылак, таксама базу прабіваў, што і як. І чым далей шоў, тым больш пераконваўся, што хутчэй за ўсё, мне туды і трэба ехаць. Спрабаваў пару раз падацца на польскую візу электронным спосабам, пакуль яшчэ быў у Беларусі. Мяне адфутболілі, дарэчы, 2 разы адфутболілі, пакуль я быў у Беларусі. 2 разы за 3 месяцы. Потым я параіўся з чалавекам з аднаго нашага фонда. Чалавек, дарэчы, класна працаваў, даў мне менавіта всю інфу, якую я яго пытаў. А дапамозе в эвакуацыі я не прасіў, гэта я лічыў, што я і сам змагу арганізаваць, што і атрымалось потым. І чалавек таксама мяне пераканваў, што самы рэалістычны і хуткі спосаб гэта ўсё ж Сакартвела. Адно ж спосаб крыху даражэйшы, таму што, маўляў, і дарога дарагаватая, і жыццё там дарагаватае. Бачу, дзякуй за каменты, пазней адрэагую, ўсё раскажу. І за падабайкі таксама дзякуй. Прям 7 падабаек, класна. І на чым я спыніўся? То, што все больш прыходзіў да высновы, што трэба ехаць менавіта ў Сакартвела, таму што куды яшчэ пападзеш? Забраўся і паехаў. Першы момант, калі я прадраў вочы после пагранперахода, меня прям здзівіў. Мы сталі на некай горнай дарозе, каля запраўкі, пайшлі ў туалет, штосьці, можа, хто успее набыць паесці, і я выйшаў на дарожны знак. Ён мяне так прям нармальна ўкурвіў. Чаму? А ён быў у чырвона-зялёных колерах. І тады я прям падумаў, вось гэта я папаў. Першае ўражанне бывае падманлівае. Потым я 100 разоў пераканваўся, што я класна папаў. Калі ехаў у Батумі, я думаў, што я туды прыеду максімум на 10 дзён. Мяне нават прям цягнулі нармальна, падкідалі варыянты, каб хуценька перабрацца ў Тбілісі, але прабачце, горла нешта сохне.
Але чым больш я знаходзіўся ў Батумі, тым больш я пераканваўся, што, да я не хочу адсюль нікуды. Тут, тут ем тое, чего мне прям не хапае. Не хапала ў Беларусі і што мяне прям цепляла. Я ў першы ж дзень, калі была пешаходная экскурсія, мне яе зрабілі, хоць ведалі, што я не зусім турыст і яе не аплаціў, мне зрабілі ад тургрупы, дакладней ад турыстычная гіда, жанчына, якая ўжо на той момант жыла 4 гады ў Батумі, бесплатную экскурсію, ну, дазволілі далучыцца з нашай групай. І ў першы ж дзень я выйшаў на плошчы Европы, убачыў акцыю украінскую. Стаяць, музыка грае, сцягі украінскія. Ё-маё, прям кайф. Это першае было, што сразу мяне ўцепіла у Батумі. Я тады, здаецца, не падышоў да іх, але я не памятаю, можа, хто раптам з тых, хто мяне тады бачыў, глядзіць мой стрым, напішыце. Можа, я ўсё ж падыходзіў. Група пашла далей, я, само сабой, чтобы не згубіцца у горадзе, у якім я ўпершыню, таксама рвануў. Думаючы, што пайду потым. Потым я ўмудрыўся зайсці, паспрабаваць купіць кавы і адбіўся ад сваёй групы і 3 гадзіны нарызаў кругі па Батумі, шукаючы, як это выйти, і шукаючы свой гатэль. Гэта, канешне, прикольная штука. Мне потым было вельмі смешна, калі я ўжо Батумі вывучыў. Аказалось, што я хадзіў в радыусе максимум кіламетра по аднаму і таму ж маршруту кругамі. 3 гадзіны. Офігенна. Ну, так бывае в незнаёмым горадзе. І трэба ж такому здарыцца, прям в той же дзень я учуў 3 чарапахі. Что такое Батуми, 3 чарапахі? Мне галюны ці што? Я пашоў на гук. Падышоў, гляжу, на вуліцы стаіць нейкі стол, пару стульяў, крэслаў дакладней. Вісіць бел-чырвона-белы сцяг і сидзіць некая група людзей. Гэта што? Ух! Ну, я, само сабой, падышоў, я тады расчуліўся, нават на слёзы мяне прабілі. Эмоцыі мае. Ну, вось так я першыню сустрэўся ў першы ж вечар, не толькі з украінцамі, яшчэ і з беларусамі. Мяне тады разгаварылі, напаілі ліманадам, прытым бесплатна, праверылі, ці працуе картка беларуская. Не взяли з мяне плату за ўсё, взяли толькі 1 лары. Ну, щоб просто праверыць, ці пройдзе, ці не пройдзе. Была прям радасць, беларуская картка там працавала. Гэта значыць, некаторыя доходы, якія мне капалі на карткі, капаюць, дарэчы, да гэтага, у мяне, значыць, былі, значыць, я ўжо крыху з большай сумай грошай, чым в наяўных з сабой вывез. І гэта першыя моманты былі, якія прям пачалі радаваць. Так Батуми, класны горад, а? Мяне, дарэчы, тады, як мы пасядзелі, нашы адправілі па названому мною адресу на таксі, выклікалі, але таксі привезла мяне нікуды не туды, і я зноў пачаў нарызаць кругі. І вось тут я паглядзеў характар картвэлаў. Калі я звярнуўся, што вось падкажыце мне, куды мне папасці, по телефону не ведаю чаму, походу нейкі повар ці афіцыянт какой-то кафешкі, якая ўжо позна, тады была гадзіна ночі уже, мо закрывалась, ці што, ён сидзеў каля кафешкі, курыў. Паспрабаваў выклікаць по телефоне таксі, што-то яго не атрымоўвалось, паспрабаваў пагаласаваць на дароге, ніхто не спыняўся, тады ён просто перед машинай со знаком таксі выйшаў, стаў, раскінуўшы руки, ноги. Хочаш, збівай, не хочаш, спыняйся. Выскочыў адтуль таксі, спрабаваць з ім сварыцца. Яны што-то доўга гаварылі на картулі, паказвалі ў мяне пальцам, потым той сказаў: сядай, паехалі. Блин, да. Ну, па шчырасці, я быў в шоке, што так вот можна зрабіць.
Чалавек круціўся даволі доўга, да, взяў суму больш-менш вялікую з мяне на той момант, як я ўжо потым даведаўся. За то, што круціўся, шукаў мой гатэль па фатаграфіі і прыкладнаму адресу. Фатаграфіі на маленькім экранчыке фотоапарата. Ён нашоў яго, дарэчы. Прикиньте. Скинул еще 2 вызова, что ему в карму явно не пошло в плюс, потому что, как бы там ни было, после працы углова я ведаю, что когда ты скидываешь заказы, тебе одразу в карму идут минусы, и, магчыма, нават заблокуют на некий час, что ты не сможешь брать клиентов. Человек, ты мне меньше зрабіў, возил, знайшоў, малайца. Шкада, що не памятаю, як зваць. Ну, один раз бачыў, давно было. Знайшлись люди, якія мне на месцы стали дапамагаць. Ну, одним словом, я убачыў, што в Батуми гэта месца, дзе беларусы, дыяспора, з кім маць справы, хто можа табе дапамагчы, штосьці падказаць. Бляха-муха, так навошта адсюль з'язджаць? Потым мне подкинули, боюсь, не варта называть, ну ладно, скажу так. Чалавека, які на той момант быў кіраўніком дыяспоры. Ён мяне некалькі вечароў таксама цягаў по Батуми, показваў, дзе, што можна купіць, крамы, кафешкі, дзе разумна можна за разумныя грошы паесці, пакуль ты сам сабе не гатуеш. Подкинула моя сяброўка прывітанне Наталья з Польшчы. Другую мою сяброўку прывітанне Таццяна, калі раптам ты глядзіш мой ролик. Вы прям 2 цудоўныя жанчыны, якіх я сустрэў у сваім жыцці. Яна прям на месцы таксама мяне пацягала, показала, дзе што, падказала хостел замест гатэля, нармальны, больш-менш. Ну, адным словом, эміграцыя пачалась зусім не кепска для мяне. І Батуми быў тым горадам, в якім я прям мог праявіць сябе, мог багата ў чым удзельнічаць, змог зрабіць то, аб чым марыў, але не мог рэалізаваць у Беларусі. Ну, адным словом, гэта для мяне быў выдатны прыклад таго, што такое месца, дзе нармальная дыяспора твоих суайчыннікаў є. І гэта было класнае месца. Отвлекли. Так, прабачце, спадарства, я на пару секунд отойду, у меня нечто тут прям подтекая, я сейчас вернусь. Опа-на, я вернулся. 8 подобаек, это прямо бомба. И комментов я бачу написали, я, конечно, позднее на их адрэагую. Батуми стаў месцам, які я прям вельмі хутка пачаў называць сваім домам. Я дагэтуль могу сказаць, што лічу менавіта Батуми сваім другім домам пасля Беларусі. Там у меня застались, дарэчы, сябры не толькі беларусы і украінцы, а і картвэлы. Хай картвэлаў не настолькі много, але тым не менш. Можа выпадкова паглядзець пані з копі-цэнтра НАТО. Прывітанне, я вас памятаю і сумую, што не могу з вами далей супрацоўнічаць. Спадзяюсь, калісьці зноў апынуць Батуми, і мы пабачымся. Да. Але эміграцыя з адной краіны ў другую гэта таксама эміграцыя. Поэтому я лічу, што эміграцыі ў мяне насамрэч уже падвойная эміграцыя. Я згодны, што ў кучы людзей будзе больш, таму што некаторыя людзі аб'ездзілі і пажылі па пару гадоў
і в яшчэ большай колькасці краін, але ў мяне толькі 2 краіны. І тут можна параўнаць розніцу паміж, напрыклад, Сакартвэла і Арменіяй. Можна, конечно, рассказывать доўга і упарта пра розніцу паміж армянамі і картвэламі, але я раскажу пра іншае. Тым больш пра гэта я, в прынцыпе, гаварыў у іншых роліках, хто захоча, зможа паглядзець. Я скажу пра розніцу, як жыць, калі є дыяспара, як я расказаў крыху ніжэй, і як жыць, калі як такавой дыяспары, жывой дыяспары няма. Ось Ереван, Армения — это место, где диаспоры хоть какой-то живой, спроможной на штосьці беларускай не існуе. Максимум 2 чалавекі, з якімі я больше аднаго раза сутыкаўся тут. Ну ладно, є яшчэ адзін чалавек, які прям таксама прыедзе, хоць ён і жыве ў Польшы. Ну, это 3-й чалавек. Значыць, вось 3 чалавекі, якія фармальна падтрымліваюць контакт і знаходзяцца больш, чым адзін раз у мяне на гарызонце. Все астатнія, вытянуў пару чалавек, з парай сустрэлись, абяцалі, што будзем сустракацца, перапісвацца яшчэ, і 0. Скажу, что жить там, где диаспоры белорусской як таковой нема, нашмат цяжэй. І маральна, в першую чаргу, і ва ўсіх іншых аспектах. Гэта прям адчувальная розніца. І гэта штука, якая паказвае розніцу нават як можна быць в эміграцыі. До речі, еміграція – гэта штука, якая тебе і багато чому вучыць. Ось прикиньте, я не голый, не голодный, не босы, ось уже 3 гады. Не загнуўся ад сваіх хвароб, таму што навучыўся рашаць кучу пытанняў і там, дзе едзе дыяспара, і там, дзе няма дыяспары. До рэчы, яшчэ эміграцыя паказала такую штуку, што беларусы насамрэч вельмі падтрымліваюць нават дыстанцыйна, дзе маральна, дзе нават часам і матэрыяльна адзін аднаго. Скажем так, в Армении мне было б в разы складаней бы, каб не наша дыяспара з усього света, якая час ад часу тым сім падтрымлівае. І тут ты разумееш і цэніш нас, беларусаў. Да, апошнім часам гэта стала крыху менш, крыху складаней, але яно нікуды не прапала. І наяўнасць тых жа некалькіх беларусаў, якія є в Арменіі, якія ў мяне на гарызонце, паказала, што нават калі нас 2-3 чалавекі, мы можам арганізоўваць штосьці праводзіць. Вось я, напрыклад, учора у ноч музеяў наведаў 3 музеі. Не збіраўся па шчырасці іх столькі наведваць. Але чалавек, который наш беларус, больш актыўны, малады кампаньён, ён прям мяне пацянуў спачатку в адзін музей, а потым і сам са мной, само сабой, паехаў другі, дапамагаў, нават калі трэба было знайсці. Я чалавек такі, калі хочу жраць, мне становіцца все по барабане, пакуль я не найду щось есть. Дапамог мне знайсці фудкорт, які працаваў, таму што, походу, быў выходны дзень. І вось так ты разумееш, що нават калі вас 2, вы ўжо каманда, вы ўжо штосьці можаце. Нават калі в астатнім пустэлі. Гэта таксама вельмі цікавы досвед, які дала мне эміграцыя. В эміграцыі я зразумеў, што самае ценнае, што ў цябе можа быць в жыцці, гэта людзі. Гэта людзі, менавіта людзі. От глядзіце,
Чаму людзі, а не, напрыклад, штосьці матэрыяльнае. Калі я выехаў з Беларусі, я вельмі шмат што там аставіў, што накапіў за сваё жыццё ў матэрыяльным плане. Калі я выехаў, мяне не ўпусцілі назад з Сакартвэла, я таксама багата чаго аставіў. Мне там, ё-маё, чого такі няма, нават коўдра, якую я набыў. Да, пералічваць вельмі доўга. Большай часці гэтых рэчаў больш у мяне няма, і хутчэй за ўсё не будзе. Ну, і што? Ну, не прапаў. Рэчы справа нажыўная. Сёння яны ёсць, заўтра іх няма, паслязаўтра ёсць іншыя. А вось людзі это капітал. Не, людзі таксама, можна сказаць, адны прыходзяць, другія, трэція з'яўляюцца на гарызонце. Ну, гэта таксама з аднаго боку здаецца так, а з іншага боку людзі, з якімі ты прайшоў кучу разнастайных выпрабаванняў на працягу тых гадоў, пакуль яны былі блізка да цябе, потым таксама нікуды, калі не знікаюць, калі ты падтрымліваеш кантакт, прыкладаеш для гэтага намаганні, само сабой, яны табе, так як і ты ім, дарэчы, дапамагаюць дзесьці маральна, дзесьці матэрыяльна, дзесьці проста парадай, а дзесьці проста справай. Як мне, напрыклад, некаторыя маі сябры, прывітанне, цёзка, былы батумскі, цяперашні польскі, проста тупа прывёз некаторыя мае рэчы, менш взяўшы сваіх, калі ехаў на ветэран. Людзі — гэта капітал, самы важны, цэнны капітал у вашым жыцці. Чаму мяне яшчэ навучыла эміграцыя? Гэта таму, што жыць можна не толькі так, як звыклі нашы беларусы, круціцца як тая вавёрка в коле. Можно жить больше-меньше расслабленно, как картвелы. И при этом не быть голодным, не быть раздетым. Больше-меньше нормально жить. Не, я разумею, нехто сейчас скажет, ну что ты пораўнаўваешь Беларусь с Батуми? Там палку в землю воткни, и она расти пачне праз месяц, а праз паўгады яна табе что-нибудь принесе. Ну, с одного боку так, можа быть. Але ж, па-першае, трэба, щоб гэту палку не зламаў ніхто, не знесла нічым. І яе ваткнуць врэшце рэшт трэба, ну хаця б абрэзаць. Таму сказаць, што проста з паветра будзе брацца штосьці, што дазволіць жыць, ну это ўсё ж перебор. Гэта цікавы досвед. Цікавы досвед, як праводзяць час тыя самыя картвэлы. Потым цікавы досвед пра гэта самае в Арменіі. Пра гэта вельмі доўга і упарта можна расказваць. Па шчырасці, в іншых роліках было. Я, магчыма, далучу пару такіх ролікаў в апісанні, зараз не хочу. Вось такія 3 гады эміграцыі. Што далей? Далей є ў мяне падазрэнне, што будзе ў мяне і далей яшчэ якая-нибудь адна, а можа быць і не адна, на жаль, краіна. Будзе новы досвед, новае вывучэнне таго, што і як. Я, дарэчы, в Арменіі, я, конечно, спрабаваў выехаць за весь год, што я тут. Дзесьці больш упарта, дзесьці менш, але в цэлым я разлічваў, што я хочу паказаць Арменію, застацца тут, вывучыць месца, в якое большасць беларусаў зараз не рызыкне ехаць, таму што яна не лічыцца до конца бяспечнай краінай, бо в АДКБ дагэтуль удзельнічае. А краіна, в якой є што паглядзець цікава. Куды я потраплю в наступны раз, это непредказальна. Недарэмна на прэв'ю да гэтага роліка чалавек, які ідзе ў тумане. В некаторым родзе, і я зараз так, як і многія беларусы, якія в эміграцыі. Дарэчы, адно з важных пытанняў, якое ўзнікае в эміграцыі, а ці хочаш ты вярнуцца пазней у Беларусь? Досвед паказвае, што гэта мяняецца стаўленне да таго, як ты думаеш на гэты конт. Спачатку я быў упэўнены 100%, што я
без варыянтаў, пры спрыяльных умовах хочу вярнуцца ў Беларусь. Пазней, праз некаторы час, і на дадзены момант таксама, я лічу, што ўсё ж я б хацеў жыць паўгода в Беларусі, кожныя паўгода, а па паўгады дзе-небудзь яшчэ. На дадзены момант, конечно, я б хацеў бы зімаваць в Батуми. Зима батумская для многих падасца не самая лепшая, не самая ідэальная, дажджы бываюць, але ну, гэта в разы лепш, чым у Беларусі раз, два, а мне вось якраз такая зіма і заходзіла. Для мяне гэта быў ідэальны зімовы перыяд, ну, за рэдкім выключэннем там пару тыдняў, калі дажджы асаблівыя. І нават гэта не страшна. Нехта можа спытаць, а ці цягнула цябе ў Беларусь? Я вам скажу так, што гэта таксама наплывала хвалямі. Быў перыяд, калі абсалютна не цягнула. Спачатку, як я прыехаў. Быў перыяд, калі слухаў песні нашы беларускія пра Беларусь, глядзеў якія-то ролікі, мяне прям прабівала на афігенную ностальгію, нават на слезу часам. Потым это прайшло. На дадзены момант, па шчырасці, я абсалютна не адчуваю ніякай ностальгіі, але вярнуцца ў Беларусь, конечно, я хочу. Навошта? Ну, па-першае, я хочу зрабіць нашу краіну, а не горшай, чым тыя, якія я бачыў. Ведаеце, Сакартвел, Арменія ў 90-е прайшлі нашмат больш цяжкі шлях, чым Беларусь. Тут і голад быў, і войны былі, і вельмі неспрыятлівыя ўмовы для жыцця. Але яны выжылі, захавалі больш ці менш, захавалі сваю незалежнасць, пабудавалі даволі нармальныя грамадствы со сваімі асаблівасцямі, але пры гэтым не растварылись, не сталі правінцыяй России, захавалі сваю мову, сваю культуру. Чого, дарэчы, у нас нашмат менш атрымалася у беларусаў. Є людзі, конечно, якія вельмі добра в этом стараюцца і робяць. І людзі, якім па барабане, без розніцы, што будзе. Гэта пабачыць все, то, як вось людзі перажылі цяжкія свае часы і якімі яны застались, гэта вельмі цікава. Вельмі цікава, напрыклад, такія штукі, як альтанкі, іх біржамі называюць у Батуми. Яны зробленыя такім чынам, з жалеза звараныя, што іх можна падняць, паставіць, напрыклад, на газельку, альбо нават меншую машынку і перавесці ў любое месца, куды вам патрэбна. Падняць якім-нибудь невялічкім кранам. Гэта прям бомба. Убачыць, напрыклад, то, як насправді любяць дзяцей, а не на словах Картвела, таксама было цікава. Прыкіньце, у іх фактычна в кожным дварэ ехаць якая-нибудь маленькая альбо большая абсталяваная пляцоўка для дзяцей. Большая частка гэтых пляцовак агароджаная сеткай, каб нічого не залетела, о, дзякуй, 60-я падабайка, каб нічога не залетела да дзяцей звонку, і ад дзяцей той же мяч нікуды не вылецеў, не нарабіў дзе-нибудь бяды. Дарэчы, мяне здзіўляла ў Сакартвела не раз, калі я бачыў, калі дзеці гулялі ў той же футбол. Футбол там, дарэчы, вар'яцкі папулярны. Гэта асобная тэма, пра якую можна было бы цэлы стрым зрабіць. Я не бачыў такой любові да якога-то віда спорта, в прынцыпе, ніколі да Сакартвела. І потым щось не бачу. Каменты бачу, што пішаце. Дякую, спадарства, я іх прачытаю зараз, як все
Раскажу, што запланаваў. І вось то, што є амаль у любым дварэ, ну, акрамя такіх комплексаў жылых, як Орбін, ну, гэта фактычна комплекс, ён ідзе як быццам бы як гатэльны яго рэкламуюць, але я б сказаў, што гэта проста шматпавярховікі з кватэр-студый аднатыпных. І яны не разлічаныя, што там прям будуць жыць абавязкова з дзецьмі. Поэтому в таких месцах нема дзіцячых пляцовак. А ва ўсіх астатніх проста абавязкова в любым двары є хоць маленечкая абсталяваная дзіцячая пляцоўка. І пляцоўка, дзе можна пагуляць у футбол. Вот это прям 100% без варыянтаў. Вельмі шмат трэнажораў в розных месцах па горадзе расстаўлена для свабоднага агульнага доступу. Где-то под нейкім навесам, каб людзі маглі ў дождж таксама трэніравацца, дзесьці без гэтага. Але гэта таксама цікавы падыход, які чаму бы не выкарыстаць калісьці нам у Беларусі. В Арменіі, дарэчы, гэта таксама ёсць, але гэтага ў разы менш. Я маю на ўвазе адкрытыя трэнажорныя пляцоўкі. А вось пляцовак гульневых для дзяцей я бачу даволі мала в Арменіі. Зато в Арменіі размаляваныя графіці, куча разнастайных будынкаў. Амаль все праходы во двары, аркі размаляваныя. Ну, вось такі іншы падыход. І гэта, дарэчы, таксама цікава. Чым маць шэрыя сцены куды-небудзь на ўездзе во двор, чаму б іх не размаляваць якім-небудзь файнымі малюнкамі. Дарэчы, калі я кажу графіці, гэта не значыць толькі графіці ў нашым разуменні, калі там літары якія-то, эскізныя малюнкі. Не, я прям натуральныя карціны. Нават, я б сказаў, часцей натуральныя карціны. Гэта вельмі цікава. Дарэчы, раю паглядзець мае мінулыя стрымы шпацыры з мінулага года па Ереване. Я паказваў такое. Гэта вельмі цікава. І хто-то ж гэта рабіў, не ведаю, за грошы, бясплатна. Я, дарэчы, чамусьці не спытаў гэтыя моманты. А дарэмна, дарэчы, трэба даведацца. Так што іміграцыя, яна багата чаму вучыць. Яна вучыць знаходзіць падход да розных людзей, знаходзіць варыянты, як сабе што арганізаваць у розных лакацыях. Я, напрыклад, Сакартвела умудрыўся паўдзельнічаць у кірмашах, в арганізацыі розных акцый, сам таксама арганізоўваў. Займаўся гандлем кнігамі беларускімі і сімволікай, прыгатаваннем ежы пад заказ і на розныя мерапрыемствы. Гэта была вельмі цікавым досведам. В Арменіі досвед быў іншы. Тут я в Глова папрацаваў, на рэцэпшыне ў хостэле папрацаваў. Час, магчыма, яшчэ прыдумаю што-небудзь. Умудрыўся як мінімум адзін раз зарабіць грошы веданнем некаторых момантаў сантэхнікі. Прикольно, конечно. Фатаграфію, дарэчы, умудрыўся таксама як мінімум адзін раз зарабіць. Прикольно. У Беларусі вось нічого з гэтага не атрымоўвалася. Тут прям нічого з гэтага не атрымоўвалася. В эміграцыі атрымалася. Хай не ідэальна, але гэта лепш, чым 0, пагадзіцесь. І гэта цікавы досвед, які можна калісьці будзе прывесці в Беларусь. Дарэчы, гандаль на набережнай у Батумі яшчэ даваў мне адну важную цікавую рэч. Я там сутыкаўся з беларусамі з Беларусі, з дзесяткамі беларусаў з Беларусі. Я вось вельмі шкадую, што ў Ереване такое, на жаль, немагчыма. Гэта дазваляла мне разумець на той момант, што і як адбываецца ў Беларусі, як людзі гэта адчуваюць.
В Ереване я крышачку стаў губляць гэта. Хаця тут таксама сутыкаўся з некаторымі беларусамі, ад якіх такую інфу мудраўся даведацца. Ну што ж, спадарства, 10 падабаек, блин, для маіх стрымаў, я б сказаў, гэта прама рэкорд. Дзякуй вялікі. Хоць, здаецца, ў час мне толькі 3 чалавека глядзіць. Прагутарыў я 50 хвілін, що ж, зараз паедзем, пагляжу і адрэагую на каменты. Дарэчы, калі хто яшчэ глядзіць, пішыце каменты. Мне было б цікава даведацца пра ваш досвед, што і як у вас у плане эміграцыі. Альбо, хаця не, калі з Беларусі, все ж не пішыце. Нафіг вам рызыкаваць. Так вот, па шчырасці. Ну, поехали по комментах. Так, ну, да Мурзика, в натуры Мурзик, ну. Ну, але такія каменты таксама прасоўваюць стрым. І гэта лепш, чым слава России. Дарэчы, у меня стоит на ладах, что кто спрабуе такие комменты писать, и он сразу в бан попадает. Ці ёсць в Абхазии белорусская громада? Так я ж не в Абхазии. Батуми это Аджария. Поэтому я не ведаю, ці ёсць белорусская громада в Абхазии. Па шчырасці, я нават не спрабаваў шукаць. В той самай Сакартвелах гэта просто забаронена, гэта адразу крымінальная справа. Дагэтуль, нават пры грузінскай мечце. А в Армении, ну тут є чым заняцца іншым, нават каб я хацеў. Поэтому про Абхазию ничего не могу сказать. Не в курсе. И по шчырасці я спадзяюсь, что разумные белорусы туды поехать не поехали. Ну, нема там что рабіць. А вось в Аджарыі, магчыма, вы просто описались, спадар ці спадарыня. Калі в Аджарыі, то там дагэтуль нормальная дыяспора. Падтрымліваю сувязі, ведаю, да, стала складаней, людзі крыху больш кепскім настроі, але все равно яшчэ людзей хапае, і людзей, якія могуць штосьці рабіць, таксама хапае. І, дарэчы, школа беларуская дзейнічае. Хай недзельная, але прызнаная афіцыйна, і якая дапамагае крышачку захоўваць беларускасць дзецям беларусаў Сакартвела. Так, расскажите про працу белорусской громады в Армении. Ой, что вам сказать про працу белорусской громады в Армении? Ой, тяжкое пытание. Всю працу, якую рабіла беларуская громада в Армении, з таго, што я ведаю, гэта тое, што рабіў я. Ну, что дзень волі я арганізаваў быў. С компанией. Сейчас я говорю то, за что мне прям криминалку в плечи могут вельми хутка дать, потому что за это яна прилетает. Одно застаецца спадзявацца, что тыя, хто сочыць за моим каналом, да вось гэтай часткі стрыма не дасідзяць. Па шчырасці, ну няма нормальной ніякой беларускай дыяспоры в Армении. Гэта мой боль. Да. Держитесь, мы вернемся в Беларусь, а усатый будет в Гааге. Вельми спадзяюсь, что все так и будет. Вельми. Вітанне. Маленькие такие литеры, что не могу прочитать. Здаецца, Варшава, Минск, ник. Прикольный Минск, ник, дарэчы. Як ідзе в Армении супраца з іншымі громадами? Ну, тут могу рассказать, тут є штосьці. Спрабаваў і выйшаў на украінскую громаду. Калі даволі плотная супраца была з громадой беларусаў і украінцаў в Батуми, то тут з гэтым
вельмі складана. Мне доўга і упарта расказвалі пры першым маім візіце, чаму не бачыць сэнсу супрацоўнічаць з намі, з беларусамі, украінцам, што, маўляў, плюсаў не бачаць, а мінусы патэнцыйныя бачаць, што не хапала, што акрамя агентаў ФСБ на іх звярнулі ўвагу яшчэ і агенты беларускага КДБ. Адным словам, можам вам штосьці падказаць, можете прыходзіць на нашы акцыі, але мы вам дапамагчы нічым не можам. Ну, зразумела, ну не дык не. Быў на пары акцыі украінскай грамады тут у Ереване. Ну, хоць якія-то акцыі уже не кепска былі, але, ну, давайте так, без крыўд, калі раптам мяне хто будзе глядзець, з прадстаўнікоў грамады украінцаў в Ереване, але, ну, у параўнанні з акцыямі ў Батуме украінцаў уже, ну, это просто ноль. Ну, без крыўд. По факце. Да, фармальна дзесьці штосьці зроблена. А реально, ну, я такія акцыі раблю кожны дзень. Пройти з якой-то сімволікай беларускай па горадзе. Ну, так я ў краму кожны дзень хожу. Так. То есть я, выходзіць, кожны дзень акцыі праводжу. Несур'ёзна. Прабачце. Поэтому тут нема особо про што, на жаль, гаварыць. Ну, в прынцыпе, вось і все. Здаецца, я расказаў і адказаў. Трымаемся, спадарства. Падтрымліваем сувязь все, хто є на гарызонце. Опа, яшчэ камент, а іншыя дыяспоры. Я ведаю, што больш-менш актыўная польская дыяспора, як это не дзіўна, в Армении, в Ереване. Наконт рускай дыяспоры, калі раптам хто спытае, ну, кажу, што нешта тут є. Але рэальна, пакуль кроме чутак, я нічого не бачыў. І нават калі на нашу акцыю спачатку збірались прыйти прадстаўнікі анархісцкага руху расейцы, па факце потым адмовілись в апошні момант. Ну, несур'ёзна. Наконт... Я скажу вам так, Армения по шчырасці не самое спрыяльнае месца для того, каб арганізоўваць якія-небудзь дыяспоры. Чаму? Таму што, па-першае, армянам не цікавы іншыя людзі, акрамя саміх сябе. Картвелы все ж, хай не так актыўна, але чымсьці цікавілись. По-другое, Ереван даволі дарагі горад, і што заўгодна тут зрабіць нашмат даражэй, чым Сакартвело. Ну і яшчэ адзін важны момант. Лагістычна Ереван складаны горад. Напрыклад, я зараз жыву уже месяц в адным з спальных раёнаў на гаре, называецца Норнорк. Да, сюды ходзяць аўтобусы постоянно, але акрамя аўтобусамі і ці на таксі ніяк не дабярэшся. Можна пешу 2 гадзіны в один бок, 2 гадзіны в іншы бок. На ровары, які ў мяне є, вниз можна з'ехаць, а ўверх падымацца, ну, ты замучаешься. Вельмі з перападамі высот горад, з праходамі паміж раёнамі в гарах, якіх даволі небагата. Горад в этом плане таму вельмі складаны в лагістыцы. І гэта таксама будзе накладваць адбітак на то, як можна што арганізаваць і прыехаць. Плюс, хаця армяне мне дапамагалі, дарэчы, в арганізацыі акцыі. Калі даведвалі, што я хочу рабіць, нават кветкі, букет былі далі за так. Поэтому я не ведаю. Мабыць, асноўная прычына то, што Арменія ў складзе ОДКБ і дагэтуль куча людзей просто
лічаць, што гэта вельмі рызыкоўна тут свяціцца. І чамусьці багата хто ўпэўнены, што тут куча разнастайных разведак, якія будуць за вами сачыць. Ці гэта праўда, ці гэта ўсё ж лёгкі варыянт параноі, складана сказаць, але тым не менш я чуў багата ад каго такія рэчы, і людзі рэальна в гэтым перакананы. Ну, в прынцыпе, вось так. Здравствуйте, чат. Прывітанне, прывітанне. Ну што, спадарства, я цэлую гадзіну з вами трынджу. Вельмі прыемна всім, хто мяне глядзеў. Аграменны дзякуй всім, хто паставіў падабайкі, і спадарства. Хто будзе глядзець в запісе, падзяліцесь гэтым відэо яшчэ з кім-небудзь, напишите камент і падабайку пастаўце. Ну і напоследак яшчэ адзін камент. Арменія, здаецца, уже збіраецца выходзіць з ТКБ. Ну, здаецца, збіраецца, але збірацца ж можна не 100 гадоў. Як є такая прымаўка, абяцаць не значыць жаніцца. Але вось то, што Арменія прыняла Ціхановскую, гэта, канешне, цікавы момант. Из краін былога СССР яна першая. Мне гэта цікава. Гэта як мінімум дзіка прыемна. Ці это эфектыўна, ці это карысна нам, беларусам, можна спрачацца. Але то, што гэта прыемна, гэта прям факт. Вось так, спадарства. Што ж, добра. Хаця не, калі є каменты, я яшчэ пасяджу крыху. Сёння я нікуды не тараплюсь, настрой файны. Па гэтаму можна пагутарыць, калі є жадаючыя штосьці спытаць. Мінус, што в Ютубе цяперашні вот такі маленькі шрыфт. Калі з мабільнай прылады стрым робіш, и ты просто заманаешься читать ники. Это минус. Поэтому пробачьте, коли не называю, кроме одного человека по никах. Ну, складано реально читать такие маленькие литеры. Ну что, нема комментов, є комменты еще. Ну что ж, спадарства, еще раз. Было вельмі прыемна. Для мяне самого гэта адзін з самых прыемных стрымаў атрымаўся. Прям я загарэўся, мне падняўся настрой. Да пабачэння, да новых сустрэч. Атрубаюсь.